Жыць на паўночным полюсе не самая прыемная справа. Горш, пэўна, жыць на паўночным магнітным полюсе, бо ў адрозненні ад геаграфічнага, магнітны полюс увесь час знаходзіцца ў руху. Ніякай стабільнасці. Асабліва ў апошнія гады навукоўцы заўважылі трывожную тэндэнцыю. Хуткасць перамяшчэння магнітнага полюса значна вырасла, а потым запаволілася. З паскарэннем полюс імкнуўся з Канады ў Сібір, а так як магнітнае поле Зямлі крытычна важнае для жыцця на планеце, узнікае лагічнае пытанне: ці значыць гэта, што ўсе мы памром? Для вас у мяне добрая навіна. Вы памрэце не ад зрухаў магнітнага поля. Хутчэй за ўсё, спачатку праз штучны інтэлект вы пазбавіцеся працы, некалькі гадоў будзеце шукаць сабе занятак у свеце, дзе столькі працоўных рук не патрэбна, а пасля павесіцеся на батарэі дзе-небудзь у сацыяльным жытле, калі чарговы раз безумоўнага базавага даходу не хопіць, каб купіць і хлеба, і падпіску на Spotify. Але гэта спойлер да наступнага відэа. Калі хочаш, каб яно з'явілася, хутчэй стаў падабайку пад гэтым, а яшчэ лепш падпішыся на сайт. За гэта атрымаеш падзяку ў цітрах, доступ да сервера ў Discord, а таксама тэкставых версій на сайце і запісаў з асабістага блогу. Купон са зніжкай шукай у апісанні пад відэа. Дарэчы, выказваю усім спонсорам шчырую падзяку, асабліва вось гэтым: Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулеў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі і Венте ID. Але вяртаемся да магнітнага полюса. Якую пагрозу нясуць яго зрухі? За мікрафонам Віталій Ляхновіч, зараз я вам усё патлумачу. Сама ідэя таго, што магнітны полюс уцякае, ўжо гучыць як загаловак з жоўтай прэсы. Паўночны полюс пакінуў Канаду без тлумачэння прычыны. Але з навуковага пункту гледжання гэта нармальна. Так павінна быць. Праблема толькі ў тым, што ён раней хадзіў марудна, як пенсіянер у лесе, а цяпер ляціць, як мінчук на апошнюю маршрутку ў калодзішчы. У сярэдзіне 20-го стагоддзя полюс перамяшчаўся прыкладна на 15 кіламетраў у год, а цяпер да 60. І гэта не таму, што ён спазняецца на электрычку. У 2019 годзе навукоўцы настолькі спалохаліся яго хуткасці, што экстрана перапісвалі усю сусветную магнітную мадэль. Карту, па якой арыентуюцца GPS, самалёты, ваенныя караблі і ваш уласны смартфон. Звычайна яны робяць гэта 10 раз на 5 гадоў, але ў той раз перапіс быў пазапланавым. Здавалася б, што ў памерах Зямлі тыя 10-50 кіламетраў. Але для індустрый, якія залежаць ад магнітных палёў, такіх як авіяцыя, суднаходства і навігацыя агулам, гэты рух не дробязь. Калі самалёт з Южнай Афрыкі паляцеў бы на прасткі ў Лондан, то на прамой у амаль 9000 кіламетраў схібіў бы на 150 кіламетраў міма брытанскай сталіцы і прызямліўся бы ў Нідерландах. Цікава, што першы раз полюс зафіксавалі яшчэ ў 1821 годзе ў канадскай Арктыцы. Потым яго пераадкрылі яшчэ раз. Нарвежац Амундсен знайшоў яго ў 50 кіламетрах збоку. І з той пары навукоўцы разам назіралі, як магнітны паўночны полюс няспешна паўзе на поўнач. Але ў 90-х гадах мінулага ўжо, атрымоўваецца, стагоддзя, гэты павольны магнітны дзед ускочыў з крэсла і пачаў спрынт у бок Таймыру. У 2017 годзе ён увогуле перасек геаграфічны полюс і цяпер упэўнена рухаецца ў Сібір. Чаму? Пра гэта крыху пазней. Пакуль што адкажу на галоўнае пытанне. Нам ужо пара хавацца ў бульбу? Не, але гэта можа быць прадвесцем інверсіі, поўнага пераключэння магнітных полюсаў. Так, такое бывае. Даволі рэдкая з'ява, калі магнітнае поле Зямлі вырашае зрабіць рэбрэндынг, мяняе шыльды месцамі і стрэлка компаса паказвае на поўдзень. Поўнач з поўднем памяняюцца месцамі, і толькі Бог уратуе нас ад таго, каб мы не пачалі хадзіць на руках, як тыя ж аўстралійцы. За апошнія 80 мільёнаў гадоў такіх інверсій было амаль 200. Гэта, па сутнасці, статыстычна выпадковая з'ява. Нейкіх законаў гэтых змен навукоўцы не выявілі. Як шанец сустрэць дыназаўра? 50 на 50. Ці сустрэнеш, ці не. Апошні раз поўная інверсія адбылася 780 тысяч гадоў таму. І тады спатрэбіліся 22 тысячы гадоў, каб поўнач з поўднем канчаткова памяняліся месцамі.
Але была одна дзіўная штука 41 тысячу гадоў прыкладна таму. Як зараз памятаю, я якраз даваў экзамен на маманта кіроўцу, а тут бац, магнітны паўднёвы у галаву б'е, поўнач у пяткі. Все круціцца, а ты ўсё яшчэ думаеш, ці ўзяў з сабой дубінку, тады шмат нашых паляўнічых палегла. Бо палкі для кідання дзіды паляцелі ў зваротным кірунку. Толькі шаманы зразумелі, што адбываецца, але яны і да гэтага былі вельмі занятыя грыбамі. Дык вось, 41 тысячу гадоў таму здарыўся так званы экскурс Лашамп. Гэта калі полюсы нібыта памяняліся, але хутка перадумалі. Усяго пара стагоддзяў нейкага магнітнага пратэсту. Стрэлка тады яшчэ ў раёне Чорнага мора на поўдзень паказвала. Нямецкія вучоныя гэта высветлілі, калі да дна мора прыгледзеліся і разгледзелі нятую намагнічанасць акіянічных адкладанняў і лававых струменяў. У той час увогуле на зямлі быў максімальны вэрхал. Напружнасць магнітнага поля ўпала да 5% ад звыклага ўзроўню. Зямля ў гэты час была амаль без аховы, як электрык без гумавых пальчатак. Касмічнае выпраменьванне пачало прабіваць атмасферу планеты, як п'яны сусед сцяну. У лядзяных кернах Грэнландыі знайшлі сляды касмічнай радыяцыі. Некаторыя навукоўцы спадзяваліся, што інверсіі гэта такі вялікі рэзет для жыцця на зямлі, але не. Усе памерлі, але гэта недакладна, і не ўсе, і ў іншы перыяд. Навукоўцы спрабавалі звязаць магнітныя інверсіі з масавымі выміраннямі. Маўляў, калі поле знікае, на паверхню зямлі сыплецца космас, радыяцыя, сонечны вецер, усё такое, але падрабязны аналіз паказаў, сувязі няма. То бок, нават калі камусьці і стала кепска, то не настолькі, каб гэта было неяк масава. Экскурс Лашамп спрабавалі звязаць з выміраннем нашых братоў-неандэртальцаў. Нібыта яно магло іх забіць. Сапраўды, у гэты час зямля атрымала шокавую дозу касмічнага выпраменьвання. Азонавы слой прарваўся, ультрафіялет, іанізацыя, пацяпленне, усё па поўнай, як мае быць. Пра гэта мы ведаем дзякуючы дрэву-гіганту з Новай Зеландыі, якое пражыло 2000 гадоў, было сведкай тых падзей, захавалася ў балоце і захавала хімічны след тых падзей. І вось што цікава, прыкладна тады ж у часы экскурса Лашамп знікаюць неандэртальцы. Выпадкова можа быць, але згодна з рознымі даследаваннямі, яны былі менш эфектыўныя, чым Homo sapiens. А калі клімат стаў вар'яцкім, нашыя продкі пачалі перасяляцца на поўнач, у тым ліку ў мясціны, дзе жылі неандэртальцы. У некаторых даследаваннях нават выказваецца ідэя, што ў той перыяд нашыя продкі вынайшлі першы сонцаахоўны крэм – охру. Гэта такі прыродны пігмент вокісу жалеза з прымешкам гліны. Ён паўсюдна сустракаўся там, дзе жылі Homo sapiens таго часу. У людзей празмернае ўздзеянне ультрафіялетавага гэтага выпраменьвання звязана з сонечнымі апёкамі, рызыкай рака, імунасупрэсіяй, усялякімі афтальмалагічнымі паталогіямі, слепатой і дэфіцытам фалійнай кіслаты, што ў сваю чаргу асацыюецца з прыроджанымі парушэннямі і дзіцячай смяротнасцю. Вось табе і паказанні да крэму ад сонца. Ну і адзенне нашыя продкі шылі лепшае, чым неандэртальцы, таму модны прысуд быў адназначны. На сметнік гісторыі. Таму так, магнітная інверсія не адзіная прычына знікнення неандэртальцаў, гэта была толькі адна з мноства ўзаемазвязаных прычын у складанай сістэме, якая па выніку магла паскорыць выцісканне і выміранне неандэртальцаў. Магнітнае поле іх не забіла, жыццё шмат складаней, гэта хаос, і заўжды так было, і, пэўна, заўжды так будзе. А што цяпер? Мы набліжаемся да чарговай інверсіі. У апошнія 200 гадоў магнітнае поле зямлі аслабела 10 на 10%. І полюс сапраўды хістаецца неяк непрадказальна рэзка. Магчыма, інверсія ўжо пачалася, але так як яна цягнецца тысячамі гадоў, то праз столькі часу, будзем шчырымі, людзям будзе ўсё роўна. Альбо мы будзем кіберадзінотамі ў віртуальнай рэальнасці, альбо нас усіх заменіць рой кітайскіх дронаў. Уся справа ў ядры зямлі. Там кіпіць вадкае жалеза, якое круціцца як міксер на хуткасці 5. Гэта стварае магнітнае поле, але гэта не надзейная канструкцыя, а хутчэй флюідны балаган. Навукоўцы з універсітэта Лідса высветлілі, што пад Канадаю і Сібірыю ёсць дзве магнітныя плямы. І апошнія гады канадская слабее, а сібірская мацнее. У выніку магнітны полюс цягнецца ў бок Сібіры.
Што гэта значыць непасрэдна для нас? Калі вы марак, лётчык ці GPS-трактар у калінкавіцкім раёне, важна час ад часу абнаўляць карты. Але калі вы звычайны чалавек, то вялікага страху няма. Інверсія магнітных полюсаў – гэта не канец свету, гэта хутчэй пачатак вялікай нязручнасці. Затое ёсць і бонус. Палярныя зянні будуць бачны значна далей на поўдзень. Магчыма, ўжо нашы ўнукі будуць кожную ноч здымаць зянне не ў Нарвегіі, а дзесьці пад Брэстам. Таму не пераймайцеся, ўсё будзе добра. Ёсць увогуле крутыя ідэі пра тое, што мастацтва нарадзілася дзякуючы інверсіі полюсаў і аслабленню магнітнага поля ў час вось гэтага экскурса Лашан. Палярныя зянні пачалі з'яўляцца нават каля экватара. Гэта справакавала зараджэнне творчасці. Гэтыя чырвоныя далоні ў пячорах Еўропы, першыя вядомыя малюнкі жывёл, сцэнаў палявання, першыя музычныя інструменты. Пэўна, быў цудоўны час. Усё гэта прыкладна у тым прамежку часу здарылася. І можа, калі чарговы раз знікне наш ахоўны магнітны кокан, мы зноў нешта прыдумаем, нешта прыгожае, каб утульна назіраць касмічную невядомасць над галавой. TikTok 7D. Шыкоўна. І вось вы сядзіце перад экранам, зноў усё зразумелі і нічога не змаглі змяніць. Але не сумуйце, у свеце, дзе магнітныя полюсы блукаюць, як бескватэрныя студэнты, а космас сыпле на нас радыацыйным пылам, стабільным можа застацца хоць адзін канал на Ютубе. Падпісвайцеся на яго, каб не прапусціць наступныя выпускі пра інверсіі, выміранні, нейрасеткі, лятаючыя тачкі і навуковыя адкрыцці, што ўсё яшчэ прымушаюць нас дзівіцца. Наперадзе яшчэ шмат цікавага. Да сустрэчы. До сустрэчы.